Вітаю! У эфіры «Беларусь-3» нацыянальны хіт-парад. Я яго вядучы Дмітрый Карась. Спрадвеку беларусы адлюстроўвалі ў песнях свае заняткі. Пра рамесніцтва і сельскую гаспадарку, што знайшлі адбітак у музычных кампазіцыях, мы сёння і паразмаўляем. Але спачатку развітаемся з артыстамі, за якіх вы недастаткова галасавалі на гэтым тыдні. І першай пакідае нашу музычную абойму Валянціна Альшанская з кампазіцыяй «Дзяўчына гарна». Дзяўчына гарна, дзяўчына пышна, дзяўчына гарна, дзяўчына пышна, чаму да мяне учора не выйшла дзяўчына гарна. Дзяўчына пышна, чаму да мяне учора не выйшла. Я не выйду, с тобой не стану, а я не выйду, с тобой не стану. Пришлю я сестру такую самую, а я не выйду, с тобой не стану. Пришлю я сестру такую самую. За які б занятак не ўзяўся селянін, існавала павер'е, калі сустрэць жанчыну, то справа пойдзе кепска. А што рабіць, калі на вуліцы дзеўкі гуляюць, як у песні Алены Цітовай? Напэўна, з гэтай прычыны вы і адправілі яе адпачываць сябры. Адным з асноўных заняткаў была праца ў агародзе, а вопытныя агароднікі казалі, што калі ўлетку туманы, то будзе малы ўраджай агуркоў. Таму, відаць, за песню «Пакаціўся туман» вы не аддалі свае галасы. Покатился туман по долине, туман по лугам, а ты в тумане, а под тем же темным синья голубя тает. Ён лятае, а ён не буркуе, голубку шукае. Ой, ты не видели, ой, ты не слышали голубки моей. Ой, ты не видели, ой, ты не слышали голубки моей. Я на синие крылы распустила, села над водой. Я наумывала в своем белом лице криничной водою. Я вытирала в своем белом лице шелковым платком.
калі пачыналася жніво, то першая жняя, якая зачынала працу, не павінна была ні з кім размаўляць, бо гэта лічылася дрэннай прыкметай. Нават калі жняі ішлі цераз вёску, як у песні Алены Тоўсцік, а вось усе астатнія маглі і пагаманіць, і песню зацянуць. Магчыма, сярод такіх была і наступная кампазіцыя, але мы яе будзем слухаць нядоўга, бо згаданай спявачцы кажам да пабачэння. Через вёску вечерок ехал милый своячок, ехал милый своячок. Через вёску вечерок ехал милый своячок, ехал милый своячок. Через вёску вечерок ехал милый своячок. Через вёску вечерок ехал милый своячок. Задернул на огонек, пошла чарка у кружок, пошла чарка у кружок. Задернул на огонек, пошла чарка у кружок, пошла чарка у кружок. Пошла чарка у кружок. Муженек мой смог, ты смог. Завалился на бочок, ты захроп, як парсючок, ты захроп, як парсючок. Завалился на бочок, ты захроп, як парсючок, ты захроп, як парсючок. Нешта расслабіліся прыхільнікі Арыны Войт. І гэтая спявачка таксама пакідае наш музычны марафон. Цяпер ім давядзецца чакаць, пакуль песня «Зялёная роща» будзе зноў прапанавана намі для галасавання. А пакуль паслухаем на развітанне згаданы трэк. Зеленая роща рано зашумела, а я молодая замуж захотела. Зеленая роща выросла на славу, як из дома выйду, поверну направо. Зеленая роща выросла на славу, як из дома выйду, поверну направо. Танцевали лысого, порвали ботинки, застались на ногах чулки да резинки. А музыки играют, а чулки спадают, а подошвы с ботинок собаки тягают. А музыки играют, а чулки спадают, а подошвы с ботинок собаки тягают. Што мы ўсё пра сельскую гаспадарку. Сярод заняткаў з даўніх часоў была вядома і музыка, якая значна бліжэй удзельнікам нашага хіт-парада. Давайце знаёміцца з 5 выканаўцаў, якія прэтэндуюць патрапіць у топ-10. І першай паспрабуе вярнуцца ў дзесятку лідараў спявачка Улада з кампазіцыяй «Хацеў мілы». Хотел милый чернобровый мяне замуж взяти, а я ему отказала, я не умею жати, я не умею жати, снопочки вязати, только умею, мой миленький, хорошо плясати. Я не умею жати, снопочки вязати, только умею, мой миленький, хорошо плясати. Понеделок, день веселок, я не буду жати, зраби милый холодок, я буду лежати. А у авторок снопом 40 я за день звязала, вечерочком холодочку трошки полежала. А у авторок снопом 40 я за день звязала, вечерочком холодочку трошки полежала.
купила. А в пятницу раницой в кузню я ходила, с коваляшком молодым саркочек точила. А в субботу раницой на базар ходила, с коваляшком молодым кольцы я купила. Раней лічылася, што з музыкі ніколі не будзе добрага гаспадара, бо калі ён грае, то нячысцікі скачуць. Такога не скажуць пра Анатоля Длускага, калі ён бярэ ў рукі гітару. А мы паслухаем у яго выкананні народную песню «Іванка ты Іванка». Іванка ти Іванка, сорочка вишиванка, високі до стрини, шина бородіянка. Високі до стрини, шина бородіянка. Маруся, ти Маруся, люблю я твого роду, люблю я позирать, як ти ідеш по воду. Люблю я позирать, як ти ідеш по воду. Як ти ідеш по воду, а я іду з водою, ніяк не налюбуюсь, Маруся, я тобою. Ніяк не налюбуюсь, Маруся, я тобою. У полі дві дубочки, обидва зелененькі. Люблю Марусія, обидва молоденькі. Люблю Марусія, обидва молоденькі. Спявачка Мар'ям Абделькадер прапануе песню, якую выконвалі падчас абрадавых гульняў. Але ў народзе казалі, што музыка не той, хто грае на ігрышчах, а той, хто грае сам сабе. Аднак мы ўсё роўна заклікаем вас галасаваць за трэк «Хто за горадам гуляе». Хто за городом гуляє? Цар невесту вибирає.
казаць я не паспела. Красна, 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 красна. Існавала такое павер'е, што калі струну зрабіць з вантробаў ваўка і дастаць яе побач з музыкам, то ўсе авечыя струны ў таго парвуцца на скрыпцы. Мы ж зараз накіруемся ў лес не для таго, каб шукаць ваўкоў, а каб паслухаць песню «Галасочак у лясочак» у выкананні Ульяны Шолах. Музыку заўсёды запрашалі на вяселле, талаку або на хрэсьбіны, як у наступнай песні. Ён быў па сутнасці і за святара, і яго слухалі вельмі уважліва, не толькі калі грае, але і прамаўляе. Хрэсьбіная песня «Ой, кум да кумы заляцаўся» таксама прэтэндуе патрапіць у дзесятку шчасліўчыкаў нашага вакальнага спаборніцтва. Слухаем дуэт Наталлі Тамэла і Яўгена Цымбаліста. Ой, кум да кумы заляцаўся, ты рваць канапелькі абяцаўся. А ён рваў, вырываў, вырываючы казаў: Ой, ты кума душа, но все кума хороша. на ўсё ты, кума, хороша. На ўсё ты кума хороша. На ўсё ты кума хороша. Ой, кум да кумы заляцаўся, ты сладзь канапелькі абяцаўся. А ён слаў, высцілаў, высцілаючы казаў: Ой, ты кума душа, но все кума хороша. на ўсё ты, кума, хороша.
хороша. Ой, кум да куми заляцаўся, ты мячка на пелькі абяцаўся. А ён мяў, умінаючы казаў: Ой, ты кума душа, на ўсё кума хараша. на ўсё ты, кума, хороша. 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 Ой, кум да кумы заляцаўся, ты ткацька на пелькі абяцаўся. А ён ткаў, вытыкаючы казаў: Ой, ты кума душа, на ўсё кума хараша. На ўсё ты кума хараша. У беларусаў ёсць такая прымаўка: музыка другіх весяліць, а сам плача ды ўздыхае, што долі не мае. Наступныя выканаўцы добрую долю маюць, бо трапілі на самыя высокія прыступкі нашага музычнага спаборніцтва. Давайте паглядзім, як размеркаваліся пазіцыі на гэтым тыдні. І адкрывае сёння наш хіт-парад Таццяна Глазунова з трэкам «Стаіць вярба». 10-е месца. Стоїть вярба у конці сяла, на той вербі три кветочки. Под вербою три девочки, три малойчики. Сярод жней казалі, што калі на вуліцы грымата, то колас будзе пусты, а гэта значыць, жыта вырасце, але будзе неўмалотнае. А з аднайменнай песняй на вуліцы грымата сёння на 9-й пазіцыі Сяргей Славянскі. На вуліцы грымата, на вуліцы грымата. Грымата, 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 мата, мата. На вуліцы грымата. Грымата, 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 мата, мата. На вуліцы грымата. Жонка мужа продала, жонка мужа продала. Продала, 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 дала, дала. Жонка мужа продала. Продала, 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 дала, дала. Жонка мужа продала. Hey!
копеечки взяла, 3 копеечки взяла. Взяла, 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 3 копеечки взяла. Взяла, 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 3 копеечки взяла. Ды купила 3 коня, ды купила 3 коня. 3 коня, 3 коня, 3 коня, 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 ды купила 3 коня. 3 коня, 3 коня, 3 коня, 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 ды купила 3 коня. Гримота, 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 мота, мота, на улице гримота. Гримота, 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 мота, мота, на улице гримота. Сёння жывёлу вядуць да ветэрынара, а раней у вёсцы быў лягчай, які мог правесці аперацыю быкам, каням, парсюкам. У народзе казалі, што такія людзі ведаюць чароўнае слова. І калі яго прамовіць, то жывёла становіцца паслухмяней. Магчыма, да такога чалавека накіруецца і лірычны герой разам са сваім канём. У песні Альберта Скарахода «Ад'язджаў міленькі». Ад'язджаў міленькі, як цвіла каліна. Плакала, рыдала, плакала, рыдала малада дзяўчына. Плакала, рыдала, плакала, рыдала малада дзяўчына. Плакала, рыдала малада дзяўчына. За сваім міленькім хлопцам маладзенькім, што даўно кідала. За сваім міленькім хлопцам маладзенькім, што даўно кідала. Ты не плач, не рыдай, горкі слёзы не лі. Здесь мяне чакае, здесь мяне чакае конік мой вараны. Здесь мяне чакае, здесь мяне чакае конік мой вараны. Конік мой вараны. І хороша збруя. Оставай здорова, моя чорноброва, ты дзяўчына моя. Оставай здорова, моя чорноброва, ты дзяўчына моя. Ад'язджаў міленькі, як цвіла каліна. Плакала, рыдала, плакала, рыдала малада дзяўчына. Плакала, рыдала, плакала, рыдала малада дзяўчына. У старажытнасці людзі верылі, што той, хто займаецца кавальскай справай, знаецца з нячыстай сілай, бо часам каваль мог жалеза зрабіць такія прыгожыя рэчы, што без чараўніцтва, на думку людзей, такога не магло адбыцца. А вось чым займаўся пан Олег, што гэта дапамагло Дзмітрыю Качароўскаму падняцца на 6-й радок, даведаемся з наступнай песні. Жана, Бог ему дал умную жану, Бог ему дал умную жану. Загубила она до 3 города, Бог ему дал умную жану, Бог ему дал умную жану. Умную жану, Бог ему дал умную жану. В першым городе дал всё пановя, Бог ему дал умную жану, Бог ему дал умную жану. Другим городом
Казалі, што і млынарам дапамагаюць нячысцікі, таму яны такія багатыя. А яшчэ багатага чалавека называлі бухгалтэром, зусім як у песню ў маім выкананні. Магчыма, у ёй размова ідзе якраз пра дачку млынара. Дзякую, сябры, што падтрымалі гэтую кампазіцыю сваімі галасамі. І я, Дмітрый Карась, сёння на 6-й пазіцыі. А в богатира була одна дочка, ноги як волоки, очі як сороки, ой, само як сова. Батько її бив, ой, бив да вучив, прив'язав ниткою, бив соломинкою, ой, дай не навчив. Вона і за зла спатоньки лягла, устала раненько, умилась біленько, ой, а дай поснідала. І з'їла вола шийку в барана, 70 поросят, 4 бочки каші, ой, де не наїлася. Певна працавіта дзяўчына, калі так пад'ядае. Здаўна беларусы займаліся садаводствам і ведалі, што каб дрэва добра расло, то яго трэба абкруціць саломай. З песняй пра таполі Святлана Шыманская падымаецца на одну прыступку вышэй, і сёння яна 5-я. Вой, не рубайце ў полі таполі, вой, не аддавайце мяне па няволі. Узялі, зрубалі ў полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Бедная девица, бедная я, горка няшчасная, долечка моя. Мой милый дед, мой милый дед, мой милый дед. Вой, не рубайте зеленые ветки, вой, не отдавайте мяне малолетки. Узяли, зрубали зеленую ветку, отдали замуж мяне малолетку. Вой, не рубайте зеленого дуба, вой, не отдавайте мяне за нелюба. Узяли, зрубали зеленого дуба, отдали замуж мяне за нелюба. Бедная девица, бедная я, горка няшчасная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка няшчасная, долечка моя. Сяду я на лодочку, дару по воде, наверное, мой милый приедет до мяне. Мой милый приехал, подарочек привез, колечко золотое, букетик из роз. Колечко распаялось, букетик завял, наверное, мой милый любить перестал. Сам я реченьки кликну по воде, поможи мне, мамочка, у моей беде. Бедная девица, бедная я, горка няшчасная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка няшчасная, долечка моя. Бедная девица, бедная
Вядома, асноўным заняткам беларусаў у старажытнасці былі палявыя работы. А з імі было звязана шмат прыкмет, што адлюстраваліся і ў песнях. У народзе верылі, што калі адкінуць з горкі сена верхавіну, яе ператрэсці і даць хатняй жывёліне, то яна зможа лёгка перазімаваць. Што наконт гэтага думаюць Настасья Рачыцкая і Александр Платінум, зараз пачуем, яны на 4-м радку. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, рай, рай. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-ай-яй. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-ай-яй. А ні гречки, ні полови, ріда, ріду, рай, рай. Ані гречки, ні полови, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерини чорні борови, ой-ай-яй. Ані гречки, ні полови, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерини чорні борови, ой-ай-яй. Рідурай, рідурай, ріду, ріду, рідурай. Рідурай, ріду, рідурай, ріду, рідурай, рай. Як я їхав, то ти спала, ріда, ріду, рай, рай, рай. Як я свиснув, то ти встала, ой-яй-яй. Ой, там Саша вали пасе, Катерина воду нясе, ой-ай-яй. Саша темный, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-ай-яй. Саша темный, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-ай-яй, ой-ай-яй. Калі пад'ехаць да села, то можна пачуць і што касіць трэба на маладзік, і што дрэннай прыкметай будзе, калі 2 сярпы або 2 касы сутыкнуцца. Што пачуў Уладзімір Аўчук, мы дазнаемся з кампазіцыі «Пад'язджаем мы да сяла». Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весела, заиграй, дудочка, весело, как наше село, весело жило, как наше село, весело жило, как наш каравай смачный был, как наш каравай смачный был, как наш карагол добрым был. Как наш каравол добрым был, как наш молодый весел был, как наш молодый весел стал, Бог до себе девоньку взял. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весела, заиграй, дудочка, весело, как наше село, весело жило. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весела, заиграй, дудочка, весело, как наше село, весело жило. Калі ў чыстым полі, як спявае Каця Кейсі, сена дрэнна сохне, то будзе снежная зіма. Зможам пераканацца ў гэтым крыху пазней, а пакуль паверым на слова і паслухаем Кейсі, якая ўзляцела з 4-го месца на 2-е. В чистом поле буйный ветер подавает, буйный ветер подавает, широкую дороженьку заметает, дороженьку заметает. За слезою ты дорожку не укоротишь, за слезою полную речку не наполнишь, а наполнить
Вядома, сёння многія прыкметы і абрады не працуюць. Напрыклад, людзі верылі, што каб пазбавіцца зелля на полі раз і назаўсёды, то трэба яго заараць сахой, зробленай з дрэва, у якое патрапіла маланка. Але тое, што птушкі лётаюць нізка перад дажджом, можна і зараз заўважыць. У нас жа ёсць адзін абрад, які дакладна працуе. Мы па традыцыі агучваем, як размеркаваліся месцы з 10 па 2. А гэта значыць, што хутка мы пачуем, хто перамог у нашым хіт-парадзе. Тацяна Глазунова, 10. На той вербе три кветочки под вербою, а три девочки, три малойчики. На вулиці гримота, на вулиці гримота. На 9 позиции Сергей Славянский. Мата-мата, на вулиці гримота. Гримота, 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 мата-мата, на вулиці гримота. Подъезжал миленький, Альберт Скороход, я 8. цвела калина. Плакала, рыдала молодая девчина. Плакала, рыдала молодая девчина. На 7 приступцы Дмитрий Качаровский. Загубила я надо 3 города, Бог яму дав мною жану, Бог яму дав мною жану. Батько її 6 я, Дмитрий Карась. прив'язав ниткою, пив соломинкою. Ой, дай не навчив. Ой, не рубайте у поля. На 5 позиции Святлана Шиманская. Давайте мяне по неволі, узяли, зрубали у полі та полі, отдали мяне далей по неволі. Ой, на горцы, на пясочку, Рида, Настасья Рачицкая и Александр Платинум на 4 месте. пясочку, Рида, Риду, рай, там посеял Саша горечку, ой-ай-ай. Ой, на горцы, на пясочку, Рида, Риду, рай, там посеял Саша горечку, ой-ай-ай. Подъезжаем мы до села, заиграй дудочка. Владимир Алчук, 3. Весело, как наше село, весело жило, как наше село, весело жило, как наш каравай смачний бив, как наш каравай смачний бив, как наш карагол добрим бив. Чистим На 2 радку спявачка Кейсі. темна ножка, молоденька, дробны дождь. Шмат было заняткаў у старажытных беларусаў, напрыклад, бортніцтва або пчалярства. Бортнікі верылі, што мёд лясных пчол усё лечыць, нават калі ў яго падчас гатавання трапіць якая-небудзь атрута. Праўда, пчалярамі былі звычайна мужчыны, а ў нас на вяршыні п'едэсталу песня «Ой, дзеўкі» і выконвае яе дзяўчына. Мяркую, нашы пастаянныя гледачы здагадаліся, што гэта Алена Шэўчык. Віншую яе з чарговай перамогай і давайце паслухаем песню лідара. Ой, девки, девки, не теряйте силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Бо не
Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала «Беларусь-3». Чым бы вы не займаліся, сябры, слухайце добрую народную песню, тады і справа лепей пойдзе. А мы вам такіх кампазіцый прынясём яшчэ праз тыдзень. Да сустрэчы!